Ідэі падарункаў на новы год, якія сапраўды спадабаюцца і твайму сябру, і бацькам, і дзяўчыне, і хлопцу, і кожнаму беларусу. На днях мы выкладалі віш-ліст на 26 год, але ён быў нематэрыяльным. А зараз я пакажу, што з беларускіх брэндаў можна і трэба дарыць. Ну што, пачнем з адзення? Вось такое быццам класічнае худзі, але ўцяжкамі можна фармаваць сілуэт. Вось і оверсайз крой. Вось хто нас апрануў сёння ў такую прыгажосць. Глядзіце, там шмат варыянтаў, і жаночыя, і для хлопцаў знойдзеце ўсё. Ну імба. Зараз падайду к вам бліжэй, каб паказаць, што тут вось у нас вышыўка. Гэта радкі з верша «Быў ёсць буду». А што ў нас тут далей? Гэта ўжо не адзенне. Па-першае, гэта блакнот з маім родным раёнам, на якім прыйшло маё дзяцінства. 40 лістоў, на якіх будуць мае запісы і калажы. А далей, але таксама ад брэнду вокладкі, у нас вось такая вокладка на пашпарт. Акрамя самой вокладкі з паўднёва-заходнім раёнам Менску, менавіта Малінаўкай, тут яшчэ быў стыкер-пак, за што шчыра дзякую. Апошнія 3 гады у мяне фіксацыя на адным месцы, якое знаходзіцца ў знакамітым доме з русалкамі. І сябры, калі я пабачыла гэты карт-холдер, мяне вот так вот усю, мне гэта патрэбна. Дзесьці сонейка згубілася, пакуль я перапраналася ў сваю прыгожую цішотачку, якая ёсць толькі ў мяне, у каманды Забізяпу і ў Майкла Джексона, бо яе рабіла наша дызайнерка Каця, якой я рукі цалавала. Ці вы ведаеце, што я зараз трымаю? Універсальны падарунак для дзяўчынкі. Універсальны, таму што гэты кулон калабарацыі бліскавіцы з VR можна насіць рознымі варыянтамі. Я прапанавала як мінімум 4. Гэты маленькі чалавечак увасабляе сяброўства, каханне і клопат. Аб тым, што чалавеку патрэбен чалавек. Зручна, што ў камплекце ёсць 2 шнуркі. Гэта, дарэчы, лімітаваны дроб. Як вам? Ну што, дзяліцеся вашым віш-лістом у каментарах, а таксама пішыце вашы улюбленыя беларускія брэнды.